Вітаю вас, паважаныя тэлегледачы. Сёння наша праграма «Святыні Беларусі» пабывае ў Брэсце. Мы наведаем касцёл узвышэння Святого Крыжа. Фарны касцёл па праву прызнаны адным з самых прыгожых у Брэсцкай вобласці. Цяпер касцёл дзівіць прыгажосцю і прастатой формаў. З'яўляецца помнікам архітэктуры. Першапачаткова на месцы цяперашняга касцёла ўзвышэння Святого Крыжа быў гарадскі каталіцкі парафіяльны храм, заснаваны пры вялікім князе Вітаўце ў 1412 годзе. – 1412 год. Менавіта гэтую дату падаюць гістарычныя крыніцы. У іх жа утрымліваюцца звесткі і пра тое, што святыня паўстала дзякуючы фінансавай дапамозе польскага караля Уладзіслава Ягайлы і вялікага князя літоўскага Вітаўта. Аднак самой парафіі ўзвіжання Святога Крыжа ў Брэсце спаўняецца 630 год. У 1389 годзе яна была заснаваная на тэрыторыі старога горада, які мы ведаем як крэпасць. Першы касцёл парафіяльны быў таксама там. У сувязі з будаўніцтвам крэпасці горад быў перанесены на новае месца – на Кобрынскі фарштат. Там былі збудаваны 3 святыні для 3 груп вернікаў. Для каталікоў гэты касцёл, для праваслаўных Семёновская царква і сінагога для габрэяў. Касцёл, які быў збудаваны ў 1412 годзе, праіснаваў да 18 стагоддзя на тым самым месцы, дзе ён быў заснаваны. А ў 1766 годзе ў старым горадзе быў збудаваны новы касцёл. Фундатарам парафіяльнага касцёла быў знакаміты князь Вітаўт, і ў тым касцёле захаваўся яго абраз як фундатара касцёла. Ён захоўваецца зараз у Вільні, і, на жаль, у нас гэтай магчымасці няма яго тут мець. Пасля таго, як горад некалькі раз гарэў у час вайны, пагарэлі вельмі значныя рэліквіі ў гэтых касцёлах, пагарэлі кнігі метрычныя. Не згарэла толькі адна рэліквія, якая ў нас у гэтым касцёле ўжо ў новым захоўваецца, мы якой вельмі ганарымся. Гэта абраз Маці Божай Берасцейскай. Спачатку яна была у касцёле дамініканскім у старым горадзе, і пазней была перанесена ў парафіяльны касцёл. Справа ў тым, што у працэсе будаўніцтва крэпасці будавалася крэпасць паступова, і паступова адбіраліся гэтыя касцёлы. Спачатку адбіраліся тыя, которые пагарэлі. Часам пажары былі вельмі такія штучныя, то есть падпалы былі моцныя. На той час спакой у дзяржаве досыць часта парушаўся войнамі. Так, Бярэсце пацярпела падчас войнаў з Масковіяй і Швецыяй, падчас падзелаў Рэчы Паспалітай. А 19 стагоддзе стала кропкай адліку найбольш трагічных падзей. Менавіта тады, падчас будаўніцтва крэпасці, касцёл быў зруйнаваны і пазней перанесены на новае месца, дзе знаходзіцца і сёння на сучаснай плошчы Леніна. Касцёл узвышэння Святого Крыжа пабудаваны як кафедральны ў 1856 годзе з цэглы па праекту губернскага архітэктара горада Гродна Якава Фардона, яркі прадстаўнік позняга класіцызму, прамавугольны ў плане, трохнефавы аб'ём з паўкруглай апсідай і бакавой прыбудовай сакрыстыяй. Галоўны фасад завяршае 2 бакавыя вежы з трохвугольным на высокім атыку франтонам паміж імі. Захавалася крапоўка пілястрамі, прамавугольнымі нішамі блэндамі з трохвугольным сандрыкам.
Галоўны ўваход вырашаны класічным пілястравым парталам з трохвугольным франтонам. Бакавыя фасады рытмічна раздзяляюцца прамавугольнымі аконнымі праёмамі на двух узроўнях. Дэкарыраваны падаконнымі панелямі з разеткамі і пілястрамі ў прасценках. Гісторыя касцёла цікавая і разам з тым даволі трагічная. Усе паўстанні, якія адбываліся на тэрыторыі былога Вялікага княства Літоўскага Расійскай імперыі, адбіваліся на лёсе касцёла. Пасля таго, як пачалася Першая сусветная вайна, з Берасця былі эвакуіраваны ўсе жыхары горада. Гэта было такое гвалтоўнае высяленне 15 жніўня 1915 года. Усе былі выселены, падрывалі дамы, каб не засталося ворагам. Так было. Але, на шчасце, якраз святыні захаваліся, і захаваўся наш касцёл. Ён не быў не парушаны, не быў знішчаны. І такім чынам ужо пасля таго, як тут праходзілі падзеі Першай сусветнай вайны, пазней прыняцця Брэсцкага міра і пазней ужо заключэнне Рыжскай дамовы, гэты касцёл заставаўся ў больш-менш такім добрым стане. Пасля таго, як Брэст па Рыжскай дамове аказаўся ў межах Другой Рэчы Паспалітай, тут павялічылася насельніцтва менавіта каталіцкае, і шмат хтосьці вярнуўся, змог вярнуцца сюды. Многа было прыезджых людзей, которые выконвалі ролю адміністрацыі на гэтых адзысканых землях. І таму жыццё у гэты перыяд касцёла яно віравала, яно было больш такое актыўнае. У 1936 годзе, калі горад знаходзіўся ў складзе Польшы, архітэктары распрацавалі план рэканструкцыі касцёла Узвіжання Святога Крыжа. Але 1939 год і ўваход у Брэст савецкіх войскаў не далі гэтым планам здзейсніцца. Падчас Вялікай Адчыннай вайны касцёл працаваў. Немцы тут не датыкалі ксяндзоў. А вось тое, што адбывалася ўжо пасля вайны, прычым тут трэба сказаць, што літаральна насупраць тут быў шпіталь вайсковы нямецкі. Так што яны з вокон назіралі за гэтым касцёлам, яны з большасці былі людзі веруючыя. Таму, як-то дараваў Бог перажыць і гэты этап вайны. І толькі ўжо пасля у 44 годзе, калі ўжо падышла Чырвоная армія, падышла да Буга, вось з гэтага моманту усталяваліся ўжо іншыя ўмовы існавання гэтай парафіі, пачаліся вельмі моцныя такія захады ўлады на тое, каб зафіксаваць, што тут знаходзіцца, перапіс усіх парафіянаў, збор подпісаў парафіянаў, што яны сапраўды належаць гэтай парафіі. А пазней, ужо ў 49 годзе, была здзейснена, можна сказаць, такая акцыя правакацыйная, калі быў арыштаваны пробашч парафіі, і людзям, якія звярталіся да тлумачэнняў, да пошукаў яго, казалі, што ён збег за мяжу. То есть, такія вось былі. І ў гэты час якраз дзе-то было прынята рашэнне аб тым, што касцёл будзе зачынены, наколькі я памятаю, у 48 годзе. І ўжо ў 49 годзе пачалася другая хваля, проста ён быў зачынены. Прычым вельмі важна разумець, што улады дзейнічалі такім чынам, што яны, атрымоўваючы подпісы людзей, яны пазней па гэтых подпісах пачыналі на людзей ціснуць. Больш за тое, у 1948 годзе святыню, якая перажыла 2 вайны і рэвалюцыі, зачынілі за ненадабнасцю.
а праз 4 гады касцёл быў разрабаваны. Унутранае ўбранства, драўляныя алтары і 37 абразоў былі спаленыя, а ўсе культавыя прадметы вынеслі на вуліцу і скінулі ў вялізную купу. На шчасце, жыхар Брэста Андрэй Чарняк змог выцягнуць узгадаваны вышэй цудадзейны абраз Маці Божай Брэскай, які пасля захоўваў у сваёй хаце замураваным у сцяне. У перыяд з 1950 па 2001 год будынак касцёла быў прыстасаваны пад Брэсцкі абласны краязнаўчы музей. Быў зменены інтэр'ер, зняты бакавыя вежы цэнтральнага фасада. Гэта адбылося з-за таго, што ў Вялікую айчынную вайну унутранае ўбранства касцёла было моцна пашкоджана, а званіцы знішчаныя. Пасля таго, як у гэтым будынку было запланавана арганізаваць краязнаўчы музей, былі праведзены будаўнічыя работы. Тут пасярэдзіне стаялі таксама такія ж калоны, слупы, і паложаны быў другі паверх. То есть, такім чынам гэты будынак стаў уже двухпавярховым, на якім на другім паверхе размяшчаліся залі краязнаўчага музея. Тут, дзе быў алтар, размяшчалася панарама абароны Брэсцкай крэпасці. А перад уваходам стаяў, вядома, наш правадыр з паднятай рукой, Владзімір Іліч Ленін, з гіпсу вылеты. Вельмі добра памятаю, што экспазіцыя краязнаўчага музея таго перыяда пачыналася з палеаліту. Нам паказвалі ногу маманта і валуны гэтага перыяда. І адразу ў гэтай жа зале можна было адразу забачыць, то есть з палеаліта мы пераходзілі адразу да гісторыі камуністычнай партыі Заходняй Беларусі. Сітуацыя змянілася, вядома, калі з перабудовай. І вось тады парафія, якая змяшчалася ў той час на вуліцы Ламаносава ў касцёле, гэта была каплічка, невялікая каплічка, яна і зараз ёсць, пры якой у міжваенны час планавалася збудаваць вялікі касцёл, але вайна перашкодзіла, і такім чынам гэтая каплічка, яна па сённяшні дзень дзейнічае, там таксама ёсць парафія, але вось уявіце, вся гэтая вялікая парафія такога даволі вялікага горада, яна змяшчалася ўся там. І вернікі пачалі маліцца. У 1989 годзе пад мурамі касцёла тагачасны пробаш Збігнеў Кароляк адправіў першую за 40 год святую імшу. Праз год імша адбылася ў мурах святыні, а з 1992 года парафія зноў атрымала правы на сабор і адбудову вежаў. Напэўна, вернікі перацярпелі вельмі шмат, і таму убранства касцёла, уся, скажем, утвар касцельная знікла. Маем, вядома, некаторыя рэчы, якія існуюць да гэтай пары, але, напрыклад, як падае музей Гродзеншчыны, правда, што там ёсць некаторы архіў Гродзеншчыны, перш за ўсё, што там ёсць рэчы, якія з нашага касцёла знаходзяцца, але яны яшчэ не павернуцца. Можа, калісьці так. Некаторыя рэчы ввогуле былі згубленыя, знішчаныя да канца, так як і арган, які быў раней у гэтым касцёле. Ён поўнасцю загінуў, нават, кстати, сведчанне пра гэты арган згінула разам з ім. Як і тыя алтары, якія таксама былі ў нашым касцёле, бо ўсё, што цяпер маем у нашым касцёле, ўсё новае ці перанесена з іншых касцёлаў, з іншых святынь. Так склалася гісторыя. А сёння, напэўна, мы радуемся таму, што маглі за гэтыя гады ўжо свабоды, рэлігійнай свабоды аднавіць і алтары, правда, і ў гэтую святыню у 92-м годзе вярнулася Маці Божая у сваім абразе, які таксама людзі захоўвалі, перахоўвалі, правда, які доўгі час яшчэ знаходзіўся ў парафіі суседняй Маці Божай Каралевы.
Сёння ў касцёле ўзвышэння Святого Крыжа ў Брэсце размяшчаецца адна з шанаваных у беларускімі католікамі хрысціянская святыня, абраз Маці Божай Брэскай у акладзе другой паловы 17 стагоддзя, які быў каранаваны ў 1995 годзе. Абраз знаходіцца ў бакавой капліцы святыні. Святкуецца урачыстасць у гонар Маці Божай Брэскай у апошнюю нядзелю чэрвеня. У 1996 годзе кардынал Казімір Свёнтак усклаў на абраз Маці Божай Брэскай залатыя кароны, прывезеныя з Рыму. Значэнне касцёла і адважная за яго барацьба не засталіся без увагі апостальскай сталіцы. Адна з найбольш шанаваных святынь хрысціянства, беларускіх хрысціян, гэта абраз Маці Боскай, які знаходзіцца ў касцёле ўзвіжання крыжа ў Брэсце. Гісторыя гэтага абраза дастаткова складаная, і па сённяшні дзень ёсць некаторыя плямы, якія мы не можам на якія адказаць, пытанні, якія яшчэ застаюцца. Можна меркаваць, што брэсцкі абраз быў выкананы ў канцы 16 стагоддзя. На гэта ўказваюць сюжэт, на гэта ўказвае некаторыя асаблівасці іканаграфіі, трактоўкі яе. Ёсць яшчэ адна акалічнасць, якая адсылае гэтую выяву да знакамітых твораў сусветнае мастацтва, сусветнай культуры. Аналаг гэтага абраза знаходзіцца ў базіліцы Санта-Марыя-Маджоре ў Рыме. І ёсць верагоднасць таго, што спіс, копія, дакладней спіс з гэтага абраза быў прывезены адным з прадстаўнікоў родаў Пацеяў на Беларусь. Абраз па сённяшні дзень знаходзіцца пад вельмі масіўным абкладам. Это сярэбраная пласціна, якая пакідае адкрытым толькі твары Маці Боскай, немаўля і святога Іоанна Хрысціцеля. Але сюжэт дакладна прачытваецца па аналогіі менавіта з рымскім абразом. Абраз напісаны ў традыцыях заходнееўрапейскага жывапісу позняга адраджэння. Адпаведна канонам гэтага часу, Маці Боская тут трактавана ў выглядзе Мадонны, якая схіляецца ці якая сядзіць, знаходзіцца перад спячым немаўлём Хрыстом. З правага боку ад яе знаходзіцца выява святога Іоанна Хрысціцеля. Вось гэтыя тры персанажы фактычна і прысутнічаюць і ў рымскім абразу, і ў беларускім абразу таксама касцёла з Брэста. І гэтая схема, яна захоўваецца ў некаторых спісах, якія хутчэй за ўсё на працягу 17, 18, нават 19 стагоддзя выконваліся мастакамі на Беларусі. Адзін з такіх абразоў, які мы можам параўнаць з брэсцкім, захоўваецца ў музеі старажытна-беларускай культуры. Адрозненне ў ім заключаецца толькі ў тым, што тут толькі дзве выявы, дзве постаці. Гэта Маці Боская, якая знаходзіцца перад ложкам, у якім спіць немаўля Хрыстос, але няма выявы святога Іоанна Хрысціцеля. Абраз з музея старажытна-беларускай культуры быў знойдзены у невялічкім касцёле ў вёсачцы таксама на Брэсчыне. І ёсць верагоднасць, што менавіта брэсцкі старажытны абраз, святыня з брэсцкага касцёла, яна паслужыла тым штуршком, на аснове якога і быў створаны менавіта гэты абраз. Адсюль верагоднасць і адрозненняў у іканаграфіі. І разам з тым мы можам сцвярджаць, што абраз з касцёла ўзвіжання крыжа – гэта той яскравы вобраз, той значны помнік беларускага сусветнага мастацтва, які трывала ўвайшоў у нашу культуру. І пацверджанне гэтаму не толькі адносіны
вернікаў хрысціян да гэтай выявы, але і той факт, што на Беларусі, у беларускіх музеях, у храмах, у касцёлах яшчэ знаходзяцца і ёсць копіі, спісы, выкананы, верагодна, менавіта з гэтага старажытнага абраза, які знаходзіцца ў Брэсце. Праз усе войны і рэвалюцыі Маці Божая не пакідала сваіх дзяцей. У час Другой сусветнай вайны абраз не толькі не быў знішчаны, але і ўвесь горад, нягледзячы на шматлікія пераходы з рук у рукі, мала пацярпеў. Па словах вернікаў, цуды ад святога вобраза працягваюць адбывацца і сёння. У 2002 годзе будынку было вернута гістарычнае прызначэнне. У выніку рэканструкцыі касцёл узвышэння Святого Крыжа здабыў свае першапачатковыя рысы. Быў адноўлены інтэр'ер і дэкаратыўныя вежы. У ім зноў загучаў арган, а дзверы расчыніліся для вернікаў. Далучылася дзесьці да парафіі на пачатку 90-х, калі тут працаваў пробашчам ксёндз Збігнеў Каролік, які па адукацыі быў будаўніком і які прыклаў неверагодныя высілкі для таго, каб гэты касцёл як бы аднавіў сваю вось гэтую унутраную прастору, цудоўную. Дзесьці штосьці ўдалося, штосьці, можа, не ўдалося, але гэта былі высілкі, неверагодныя на самай справе. Гэта толькі разбіць гэтыя калоны, вынесці гэтае смецце, запраектаваць і змяніць вось прастору, бо іначай раней гэтых балконаў не было. Значыць, трэба было прыкласці якія-то помыслы наперад, як гэта ўсё будзе тут існаваць. І такім чынам мы зараз маем у гэтым касцёле такое асяроддзе, якое сканцэнтравала ў сабе вось гісторыю старога горада, гісторыю нашай дзяржавы. Зараз, па словах пробашча, парафія працягвае жыць і развівацца. Касцёл памалу аднаўляецца, набывае былую веліч і абрысы. Калі ў 1992 годзе на набажэнствах было не больш за 40 чалавек, то сёння на кожны з 4 святых імшаў касцёл літаральна напоўнены людзьмі. Напэўна, сённяшні час тых святароў, якія тут працавалі, і маем таксама выдатнага святара, правда, нашага біскупа Казіміра Велікасельца, які таксама доўгі час працаваў тут, у нашай святыні. Гэта дзякуючы яму ўвогуле паўставаць пачалі, правда, паўсталі гэтыя алтары бочныя і галоўны алтар. Гэта яго задумка, гэта яго галоўная думка. Ну і таксама дзякуючы таксама яго намаганням і сустрэчам, якія адбыліся, мы в нашым касцеле маем арган, правда, які прывезены з Нямецчыны ў 2003 годзе, правда. Гэты падарунак мы прынялі і, дзякуючы дзяржаве, мы яго маем, быў прывезены да нас і тут знаходзіцца. І сёння шмат хто можа прыходзіць у касцёл, правда, чуць арганную музыку, калі адбываюцца арганныя канцэрты, правда, калі прыязджаюць розныя исполнителі, правда, не раз гэта быў наш Алоўнікаў, правда, і іншыя. Пад апекай Божай Маці Берасцейскай у касцёле вядзецца вялікая праца з моладдзю. Праходзіць шмат дабрачынных акцый, існуе жывы ружанец. Жывы ружанец – гэта супольнасць людзей, у склад якой уваходзіць не менш за 20 чалавек, якія штодзённа на працягу месяца моляцца. Кожная асоба чытае адну таямніцу. Гэта людзі, якія моляцца ружанцовай малітвай з вялікай адданасцю і шчырасцю. Сёння мы наведалі касцёл узвышэння Святого Крыжа ў Брэсце, пазнаёміліся з гісторыяй, дакрануліся да сучаснасці. На развітанне хацелася б прамовіць малітву да Маці Божай Брэсцкай. Маці Божая Берасцейская, пані выратавання, поўная ласкі і міласэрнасці. Маці пакінутых, суцяшальніца расчараваных, шлях блукаючых, успамога тых, хто патрабуе апекі, маці няспыннага паратунку. Будь ласкава паспяшыць на дапамогу нам. Выпрасі Духа Божага, Божай ласкі у нашы
чулыя сэрцы, знішчы баязлівасць і сумненне у нашых сем'ях, пакажы любоў і радасць жыцця з Богам. Маці Божая Берасцейская, заступайся за нас. Амен. До новых сустрэч.